Пасля ад'езду дарагога госця адзінай забаваю і таварыствам былі кнігі, піша ў мемуарах Габрыэла Пузына з Юнтэраў. Палац яе бацькі быў у Дабраўлянах на Смаргоншчыне. Сапраўды, чытанне кніг адзін з тых нешматлікіх заняткаў, які надаваў сэнс доўгім восеньскім вечарам. Асабліва, калі твая сядзіба далёка ад гораду, гасцей няма, суседзі не завітваюць, кніга – адзіны сябар, дарадца і настаўнік. Мяне завуць Васіль Калач, сёння пагаворым пра кнігі ды шляхецкія бібліятэкі. Хто чытаў, што чытаў, навошта, як гэта захоўвалася, ды куды падзеліся гэтыя скарбы. З мяне расповед, ад вас лайк, падпіска, а мой данат. Гэта ж не цяжка. Акурат шляхта была чытаючай часткай насельніцтва, бо банальна ўмелі чытаць на фоне сялянскага мора. Канешне, не ў такіх аб'ёмах, як тыя ж манахі, узгадайце імя Розы Умберто Эко, але ўсё ж. Ну і тут залежала ад асобы. Ці яно табе трэба, ці не. Былі дзяржаўныя дзеячы інтэлектуалы, як Леў Сапега ці Ян Караль Хаткевіч. Тыя чыталі, цытавалі антычных класікаў, бралі пагартаць кнігі нават на вайну. А былі персанажы, як пані Каханку. Шыкоўная бібліятэка Нясвіжскага палацу яму была мала цікавая, а вось паляванне ці выпіць іншая справа. Было і так. Магнат развітваўся з кніжкамі пасля юнацкіх гадоў навукі. Займаўся кар'ерай, гаспадаркай, а вось яго жонка чытала і збірала бібліятэку, як Ізабела Браніцкая, жонка Яна Клеменса Браніцкага. Быў стэрэатып, што кнігі псуюць дзяўчат, і ў некаторых сем'ях бацькі сапраўды не заахвочвалі чытанне ў дачок. Але ў 19 стагоддзі ўсё змяняецца. І вялікая доля ведаў пра шляхецкія бібліятэкі таго часу паходзіць акурат з жаночых мемуараў. Найбольш сведчанняў захавалася пра вялікія кнігазборы. Збор Завадскіх у Крошыне больш за 2000 тамоў. Калекцыя Вайніловічаў у маёнтку Савічы на Наваградчыне – 5000. Кнігазбор Чапскіх у Станькава пад Менскам – 20 000. І гэта мы не кранаем зборы Радзівіла ў Нясвіжы ці Храптовічаў у Шчорсах. Нават калі самі калекцыі не захаваліся, мы часта ведаем пра колькасны ды якасны склад. Адкуль? Бо кнігі складалі ў каталог, нумаравалі. На асобных томіках быў экслібрыс, кніжны знак уласніка, часам сапраўдны твор мастацтва, або пячатка, ці подпіс з нумарам, усярэдзіне ці на карышку. Кнігу, дарэчы, маглі купляць у мяккай вокладцы, а вось акладалі ў скуру ды рабілі залатое цісненне ўжо па замове ўласніка. Часам усе кнігі, нават у вялікай сядзібе, змяшчаліся ў адну шафу. Так-так, тады не было патрэбы мець бібліятэку як асобнае памяшканне. Шафа стаяла ў кабінеце ўласніка маёнтка, тут жа ягоныя паперы, дакументы, даўгавыя распіскі, малюнкі, лісты і гэтак далей. Габрыэла Пузына, якую мы ўжо ўзгадвалі, так апісвае кабінет бацькі. Застаўлены шафамі, а ў шафах кнігі, у глыбіні стаяў пісьмовы стол. Перад ім абітае зялёным сафьянам крэсла, якое паварочвалася разам з тым, хто на ім сядзеў. Побач са сталом быў праход толькі для аднаго чалавека, які хацеў зняць кнігі з паліцы або паглядзець барометр. У такіх кабінетах уласнік маёнтку часам і спаў, каб ніхто лішні не дурыў галавы. Кнігі часам маглі ляжаць наўпрост у салоне сядзібы, разгорнутыя, як запрашэнне для чытача. Тут жа літаграфіі, газеты, часопісы, тыгоднік ілюстраваны, дівохе, ла натюре, тое, што выпісвалі. І гэта не толькі для гасцей, але і для сямейных вечароў з чытаннем у голас. Па-польску, па-французску, па-нямецку чыталі на розныя галасы, а мастацтвам было давесці слухачоў да слёз ці смеху. У маёнтку Станькава доўгія вечары прысвячаліся чытанню ў голас. Апісанне падарожжа ў Індыю ў 2 тамах мела запіс, зроблены рукою дзядулі. Якая шкода, што гэты твор складаецца ўсяго з 2 тамоў. Гэтак піша унучка Эмеріка Гутенчапскага.
У маёнтку Галынка на случчыне Ева Фелінская чытала для свайго дзядзькі Станіслава Вендорфа. Вечарам замест лоевай свечкі запальвалі дзве васковыя і ставілі перада мной на століку. Лічылася, што васковае святло здаравейшае для вачэй. Цётку не вельмі цікавілі гэтыя раманы, але яна заўжды слухала прадучы на калаўротку да 9 гадзіны. Але мы з дзядзькам не мелі азначанай пары. Калі нас зацікавіў лёс героя ці гераіні, мы не звярталі ўвагі, што гадзіннік прабіў 2 або 3 гадзіну ночы. Атмасферна, праўда? Часам дзяўчаты чыталі служкам, няням, якія занадта эмацыйна пераймаліся лёсам герояў. Або, наадварот, засыналі. Было і такое. Чытаючы дзецям таго ж Сенкевіча, бацькі наўмысна прапускалі лінію кахання, але рабілі тое няўмела, і падлеткі самі пра ўсё здагадваліся. Адкуль бралі кнігі? Куплялі. Часам толькі неабходнае. Малітоўнікі, зборнікі з гаспадарчымі ці кулінарнымі парадамі, падручнікі. Ну, а часам у вялікія гарады спецыяльна і ездзілі па кнігі. Яніна Жултоўская згадвала, што куфары бабкі пасля вяртання з падарожжа былі поўныя падарункаў, а асабліва апошніх выданняў кніг. Купіць можна было таксама на кірмашах, куды вялікія фірмы адпраўлялі сваіх гандляроў. Але часцяком выдавецтвы самі выпускалі каталогі. Чалавек выбіраў, і табе прыходзіла не 1-2 кніжачкі, а скрыня. Чытай сабе з восені да вясны. А калі прыйшле аўтар з аўтографам, то будзе радасці. Публічных бібліятэк не было. Таму суседзі абменьваліся кнігамі ці нотамі, бываючы ў гасцях. Часам наракалі: купляеш тыя кнігі, а яны разыходзяцца. Дзе там што пасля знойдзеш? Кнігі, асабліва невялікага, дарожнага, як гэтае памеру, можна было выслаць і ў лісце. Так, дарэчы, абменьваліся і насеннем кветак. Нават часопісы пасля прачытання не ішлі ў печку. Іх падшывалі ў зборнікі, як тут, сабе ці суседзям памяняцца. Ну, а калі табе даслалі ці прывезлі з Англіі нейкую новую кулінарную кнігу, як тут, то ты ўжо проста зорка сярод суседак і сябровак ва ўсім павеце. Першае, што яскрава адрознівала кнігазборы шляхты 19 стагоддзя ад савецкіх бібліятэкаў нашых бацькоў, гэта моўны асартымент. Ад лаціны і старадаўня-грэцкай да італьянскай і французскай стараліся чытаць у арыгінале. Было і па-расейску, Талсты ці Тургенеў. Большасць, канешне, па-польску. Міцкевіч, Крашэўскі, Адынец, Сыракомля, Ажэшка і гэтак далей. Трылогія «Агнём і мячом» Сенкевіча, канешне. Некаторыя кнігі былі пад замком, бо забароненыя ў расейскай імперыі. Як Міцкевіч ці нават альбомы Гродгера да пэўнага часу. Іх выдавалі ў Парыжы ці Дрэздане, а везлі, таемна зразумела, паказвалі і давалі чытаць толькі сваім. У бібліятэцы яшчэ 18 стагоддзя прабабкі Зоф'і Чапскай ужо былі Русо і Вальтэр, але 19 стагоддзе – час французскага рамана. Цудоўная ліцвінка з вечара ў ложку чытае раман Бальзака або Сю, як пісала Вірджынія Язерская пра нашых шляхцянак. Лёгкае замежнае чытво было як серыялы Нетфлікса, бясконцая тэма. Нават палымяная чытачка Ева Фелінская задавалася пытаннем: а ці не прынесла французская літаратура нашым жанчынам больш шкоды, чым карысці? Усе гэтыя уяўныя беды ды штучныя слёзы. Мемуарыст з Наваградка Эдвард Паўловіч пасмейваўся: модныя дамы плакалі разам з Бичерстоун над нядоляй неграў у Амерыцы, але не хацелі ведаць, што рабілася ў хацінах уласных вёсак. А што там рабілася? Гляньце нашыя выпускі пра прыгон і сялянаў. Былі яшчэ слоўнікі, гістарычныя выданні і біяграфіі вядомых людзей, атласы, геаграфія, старадрукі, якія маглі перадавацца з пакалення ў пакаленне, трэвелінгі, пра мары, акіяны, паўночны полюс ці дзікі захад. Усё гэта, на жаль, было ў мінулым часе.
Падчас баёў віленскай самаабароны з бальшавікамі ў канцы 1918 году ксёндз Валер'ян Майштовіч пакінуў змрочнае апісанне маёнтку на Наваградчыне. У разбітым бальшавікамі Вераскаве Брахоцкіх з бібліятэкі, якую пераўтварылі ў прыбіральню, дзе прыгожыя тамы патанулі ў экскрэментах, я забраў жоўты том. Французскі пераклад Хью Бенсона «Майтре де ла Таре». Гэтую апакаліптычную гісторыю, калі свет праходзіць і ўся яго слава пераўтвараецца ў пыл, мы ўсе чыталі. Яна адпавядала нашай сітуацыі. Час спрэчак пра Байрана і Гамера скончыўся. Гадзіннік спыніўся. Свечка згасла. Ад большасці шляхецкіх бібліятэкаў застаўся толькі пыл. Памятайма пра гэта. Ніколі не шкадуйце грошы на кнігі. Калі дзеці растуць сярод кніг, яно таго варта. На сёння ўсё. За лайкі, падпіскі, данаты чалом б'ю. Гонар і годнасць.